Свята-Барыса-Глебская Калужская царква 12 стагоддзя з'яўляецца жамчужынай усяго праваслаўнага архітэктурнага дойлідства Беларусі. Пабудаваная майстрамі Гродзенскай школы пад кіраўніцтвам Пятра Меланега, яна перажыла стагоддзі. Усё было ў яе гісторыі: разбуральныя войны і пажары, перабудовы і спусташэнні. Каложа мае акустычную асаблівасць унутраных сцен са стройнай сістэмай мноства галаснікоў, умураваных пустацелых керамічных збаноў па форме падобных да амфар. Гэта не толькі надавала галасам царкоўнага хора асаблівае гучанне, але і значна палягчала вагу каменнага храма. Яшчэ не разгаданы рэцэпт вырабу каляровых крыжаў з маёлікі ў дэкоры фасада. Як захаваліся фарбы сквозь стагоддзі і што за надпісы на плінфе сцен? Адказу няма да гэтага часу. Гродзенцы і госці горада ідуць сюды, каб у старажытных сценах сапраўды адчуць свет Божы і голас анёльскі. Падобнага эфекту няма больш ні ў адным храме. Праменні святла спадаюць з неба скрозь вузкія вокны, надаючы унутранаму убранню асаблівую таямнічасць. Атмасферу стварае і іканастас храма, падораны гродзенскай святыні Уладзамірам Мулявіным. А святыня не перастае здзіўляць і адкрываць свае таямніцы. Падчас заканчэння рамонту у адным з аўкцыёнаў у Германіі нечакана з'явілася інфармацыя аб іконе Калужскай Божай Маці, якая была страчана. Гэта быў раней нікаму невядомы спіс абраза, зроблены ў самым пачатку 20 стагоддзя. Руская праваслаўная царква шануе гэты абраз. У гонар цудатворнай іконы 1 мая усталявана свята, дзень іконы Калужскай Божай Маці.